Чым пагражае Лукашенка і які падарунак ён атрымаў ад чарговага госця? Чаму прэм'ер Галоўченка прапусціў нараду ў палацы незалежнасці і што за аблава адбылася ў Баранавічах? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенка пагражае прэвентыўнымі дзеяннямі, каб прымусіць імаверных праціўнікаў жыць дружна. Сёння ён правёў пасяджэнне Рады бяспекі. На ім быў зацверджаны дакумент па абароне Беларусі на наступныя 5 гадоў, а таксама абмяркоўвалася геапалітычная сітуацыя вакол краіны, якая Лукашэнку не вельмі радуе. Дарэчы, звярніце ўвагу на тое, як часта ён гартае аркушы з тэкстам. Відаць, яго надрукавалі вельмі вялікім шрыфтам. Не секрет, что главной тенденцией текущего момента является накопление конфликтного потенциала в различных регионах мира. Отдельные государства, стараясь показать свою значимость и претендуя на роль региональных лидеров, продолжают нагнетать обстановку вокруг страны нашей. Вы знаете это хорошо, действия НАТО и особенно события на южном фланге, Украина. При этом нарастает деструктивная риторика европейских стран в отношении Беларуси, что свидетельствует о непрекращающихся попытках расшатать внутриполитическую ситуацию в нашей стране. Але калі Лукашенко адарваўся ад загадзя падрыхтаванай прамовы, то пачаў паўтараць мантру пра тое, што супакойвацца нельга. Еще раз хочу подчеркнуть, уважаемые друзья, нам самоуспокаиваться ни в коем случае нельзя. Вроде спокойно, люди поняли, многое переоценили. Многие те, кто думали иначе в 2020 году и ранее, думают сегодня совсем по-другому. Поэтому вроде бы спокойно и хорошо. Ни в коем случае нельзя расслабляться. Не надо думать, что мы умные и Бога за бороду взяли, а все вокруг нас, особенно в НАТО, в Америке, дураки. Нет, это опытные люди с огромной силищей. Поэтому нам расслабляться нельзя. Сярод іншага Лукашенко паабяцаў праціўнікам нейкія папярэджвальныя дзеянні. Будем в этом направлении работать, будем принимать и упреждающие определенные действия, чтобы наши вероятные противники и соперники понимали, что с нами лучше не связываться, что с нами надо жить дружно. Мы на это нацеливаем всю политику нашего государства. У той жа час ён адзначыў, што беларуская армія нікому не пагражае і нацэленая толькі на недапушчэнне вайны. Але што значаць гэтыя папярэджвальныя дзеянні, Лукашенка не патлумачыў. Страшныя прагнозы беларускага генерала. Дзяржаўны сакратар Рады бяспекі Александр Вальфовіч пракаментаваў вынікі нарады ў Лукашэнкі. Генерал заявіў, што сітуацыя ўнутры Беларусі застаецца спакойнай і кантраляванай, але ў той жа час вакол краіны вайскова-палітычная абстаноўка працягвае нагнятацца і агульныя тэндэнцыі несуцяшальныя. Вінаватыя ў гэтым, па словах Вальфовіча, ЗША і кіраўніцтва блока НАТО. Акрамя таго, ён дадаў, што ў Беларусі фіксуюцца агрэсіўныя дзеянні, накіраваныя на дэстабілізацыю сітуацыі ўнутры краіны. Вальфовіч налічыў звыш 32 тысяч вайсковых на тэрыторыі ўсходнееўрапейскага рэгіёна, а таксама больш за 1100 самалётаў на аэрадромах Польшчы ды краін Балтыі. Не прамінуў ён абвінаваціць і ўкраіну ў недружалюбных дзеяннях у дачыненні да Беларусі. Вальфовіч паспрабаваў апраўдацца за стварэнне на паўднёвай граніцы вайсковых груповак. Маўляў, раней Украіну увогуле не разглядалі ў якасці крыніцы вайсковай пагрозы, і нібыта беларускіх вайскоўцаў там у разы менш за украінскіх. Лукашенко ліслівіць перад чарговым госцем з Расіі і атрымлівае новую ўзнагароду. На гэты раз за вернасць доўгу. Перад пасяджэннем Рады бяспекі ў яго адбылася сустрэча са старшынёй следчага камітэта Расіі Александром Бастрыкіным. Той прыехаў не з пустымі рукамі і ўручыў гаспадару палаца незалежнасці медаль за вернасць службоваму доўгу. Лукашенко відавочна быў усцешаны падарункам і што яго службу на карысць Расіі адзначылі. Наша встреча началась с приятной обязанности поручить вам медаль. Незаслуженно. Заслуженно. За верность служебному долгу от имени коллектива Следственного комитета, в связи с вашим юбилеем, и за то, что вы укрепляете наше сотрудничество Следственного комитета Беларуси и России и вкладываете в это общее дело свой неоцененный вклад. Поздравляю вас. Спасибо. Спасибо. Пожалуйста. Спасибо.
Падчас размовы дваіх Александр Лукашенко нечакана прагаварыўся, як называе расійскага кіраўніка Владимира Путина. Не по имени, ды имени по батьку, а коротко – старейший. Много о вас слышу, вижу по телевизору, правда, к сожалению. Старший тоже рассказывает о том, как вы работали вместе, когда мы касаемся этой темы. Акрамя таго, каб паліслівіць перад госцем, кіраўнік Беларусі заявіў, што беларусы нічым ад расіянаў не адрозніваюцца. Ну, вы знаете, белорусы такие люди, вот, они ничем не отличаются от тех, кто родился не только в Пскове, но и в Ленинграде. Спасибо. Мы считаем, это наши люди, совсем рядом. Медаль ад Бастрыкіна стаў другой расійскай узнагародай, якую Лукашенко атрымаў на 70-гадовы юбілей. Раней Путін уручыў яму ордэн Андрэя Першазваннага. Роман Галоўчынка, у сваю чаргу, адсутнічаў на пасяджэнні Рады бяспекі. Замест гэтага ён паехаў у Маскву цягніком. Прэм'ер-міністр Беларусі адсутнічаў на нарадзе ў Лукашэнкі, нягледзячы на тое, што яго пасада прадугледжвае прысутнасць на такіх мерапрыемствах. На двух папярэдніх, падобных у гэтым годзе, Галоўчынка сядзеў па правую руку ад Лукашэнкі. Замест нарады ў Палацы Незалежнасці ён паехаў у Маскву, прычым выкарыстаў для гэтага не ўрадавы самалёт, а звычайны цягнік. У сталіцы Расіі Галоўчынка бярэ ўдзел у пасяджэнні прэм'ер-міністраў краін СНД. Апошнім часам Лукашенко ізноў пачаў публічна распякаць кіраўніка свайго ўрада. Імаверна, напярэдадні свайго пераабрання ён плануе змяніць Галоўчынку на кагосьці іншага, таму і ягоная прысутнасць на пасяджэнні Рады бяспекі стала не вельмі важнай. Ды і ўвогуле, пасля апошніх зменаў у Канстытуцыю, у выпадку смерці Лукашэнкі ўладу атрымае не прэм'ер-міністр, а старшыня Савета Рэспублікі. Сёння гэта Наталья Качанова, і яна пасяджэнняў Рады бяспекі не прапускае. Дарэчы, візітам у Маскву Роман Галоўчынка скарыстаўся па поўнай. Ён паабедаў у студэнцкай сталовай і расказаў сваёй прэс-службе, што ўзяў паесці. Прэм'ер, які не губляе аптымізму, даў даволі дзіўную параду беларусам. Все как в молодости. Борщик, овощи, котлетка, салат из квашеной капусты. Ну и булочка. Куда ж без булочки? На десерт. Конечно, на десерт. А котлета из чего? Из индейки. Индейка очень полезная и питательная. Поэтому всем рекомендую индейку. У Баранавічах арыштавалі былых работнікаў закрытай газеты «Інтэкспрэс». Праваабаронцам стала вядома пра аблаву і затрыманне ў пачатку снежня 7 чалавек у рамках артыкула садзейнічання экстрэміскай дзейнасці. Усе яны раней працавалі ў ліквідаванай незалежнай газеце «Інтэкспрэс», якая выдавалася з 94 па 2021 год. Пасля апошніх прэзідэнцкіх выбараў рэдакцыя сутыкнулася з ператрусамі, штрафамі і канфіскацыяй тэхнікі. Летась сайт і соцсеткі «Інтэкспрэса» былі прызнаныя экстрэміскімі матэрыяламі, але работнікаў не чапалі, аднак больш чым праз год па іх прыйшлі. Камунальнік замяніў дзяржаўны сцяг на даху мінскага шматпавярховіка на бел-чырвона-белы. Ён растлумачыў гэта жаданнем пажартаваць з апазіцыянераў. Журналісты партала «Зеркала» знайшлі ў банку судовых рашэнняў падрабязнасці вельмі незвычайнай палітычнай справы. У кастрычніку 22 года работнік аднаго з камунальных прадпрыемстваў сярод ночы падняўся на дах аднаго з дамоў у мінскім раёне Лошыца, зняў з флагштока афіцыйны беларускі сцяг і павесіў на яго месца іншы – бел-чырвона-белы з гербам пагоня. Раніцай замену заўважылі мінакі і паведамілі пра гэта ў міліцыю. Сілавікі па камерах назірання знайшлі падазраванага, затрымалі і змясцілі пад варту. На судзе мужчына не стаў адмаўляць, што гэта ён памяняў сцягі, але матывацыя ў яго была своеасаблівая. Рабочы заявіў, што бел-чырвона-белы сцяг з гербам, які быў калісьці знойдзены на дрэве, ён павесіў адмыслова дагары нагамі, каб такім чынам пакпіць з апазіцыянераў, а афіцыйны зняў, бо той быў ужо патрапаны. Суд у выніку камунальніку не паверыў і расцаніў ягоны ўчынак як хуліганства. Мужчыну прысудзілі 3 месяцы арышту, а ягоны нацыянальны сцяг загадалі знішчыць. Жудасная трагедыя адбылася ў Любанскім раёне. Там п'яны кіроўца насмерць задавіў сваю маці. Увечары 10 снежня 40-гадовы мужчына выпіў і вырашыў паехаць у суседнюю вёску. Падчас руху задам ён наехаў на сваю маці. Жанчына сканала на месцы ад атрыманых траўмаў. Яе цела выявілі толькі на наступную раніцу. Яе сына затрымалі, і цяпер яго чакае суд за п'янае ДТЗ, якое прывяло да смерці чалавека.
Бабуля падарыла мінчанцы 5000 даляраў, але ейная радасць была нядоўгай. Жыхар сталіцы хацеў памяняць у банкаўскім аддзяленні даляры на рублі, але касірка западозрыла, што купюры падробленыя і выклікала міліцыю. Мінчук расказаў сілавікам, што яго жонка атрымала гэтыя грошы ў падарунак ад бабулі, якая жыве ў Польшчы. Усяго 5000 даляраў. Яны і не падазравалі, што тыя могуць быць фальшывымі. Пасля экспертызы высветлілася, што з 50 купюр 39 былі несапраўднымі. Супраць Мінчука завялі крымінальную справу, і яму пагражае ад 2 до 7 гадоў калоніі. У Беларусі з'явіўся новы народны паэт. Лукашенко раздаў дзяржаўныя ўзнагароды 39 прадстаўнікам розных сфер. Сярод іншага 86-гадовы Уладзімір Карызна, аўтар словаў афіцыйнага гімна Беларусі, атрымаў званне народнага паэта Беларусі. Адметна, што пасля прыходу да ўлады Александр Лукашенко доўгі час не прысвойваў званняў народнага пісьменніка і народнага паэта. А справа ў тым, што ўсе дастойныя ўганаравання літаратары знаходзіліся ў апазіцыі да яго. А пасля смерці Ніла Гілевіча у 2018 годзе жывых народных пісьменнікаў і паэтаў у Беларусі проста не засталося. 2 гады таму народным пісьменнікам стаў шматгадовы кіраўнік праўладнага саюза пісьменнікаў Мікалай Чаргінец, а цяпер вось народным паэтам стаў Уладзімір Карызна, які ў адрозненні ад Чаргінца хаця б піша свае творы па-беларуску. Тэкст гімна Карызна на класічную мелодыю Нестара Сакалоўскага быў зацверджаны ў 2002 годзе пасля адмысловага конкурсу. Тады не абышлося без маніпуляцый і ўмяшальніцтва з боку Лукашэнкі, бо найбольш галасоў набрала песня «Красуй Беларусь» іншых аўтараў, але чыноўнікі прынялі рашэнне на карысць мелодыі гімна БССР, проста склаўшы галасы за 3 розныя варыянты тэксту да яго, а сярод гэтых варыянтаў самым папулярным аказаўся твор «Карызны». У продажы з'явілася айчыннае адзенне з падагрэвам. У тыктоку з'явіўся ролік, зняты ў адной з гомельскіх крам. Туды прывезлі курткі, байкі і жылеткі з функцыяй падагрэву, выпуск якіх бабруйская фабрыка «Славянка» анансавала гэтай вясной. У адной з кішэняў незвычайныя вопраткі схаваны пауэрбанк, да якога падлучаныя награвальныя элементы. Куртка з падагрэвам у гомельскай краме «Славянкі» каштуе 242 рублі. Аднак у каментарах людзі пішуць, што ў іншых гарадах падобнае адзенне каштуе танней, а на папулярных онлайн-пляцоўках можна знайсці яшчэ больш бюджэтныя кітайскія аналагі. Беларуска парвала тыкток відэа пра вяртанне сына са школы. Жыхарка маладзечна апублікавала ролік, які за суткі набраў амаль 8 мільёнаў праглядаў. Здавалася б, на ім нічога незвычайнага. Ейны сын вяртаецца са школы, але на хлопчыку маска з тварам вядучага праграмы «Поле цудаў» Леаніда Якубовіча. Ты чё людей пугаешь? Ты чё людей пугаешь? Усикаться можно, слушай вообще. Жанчына жартаўліва падпісала відэа, што 3 алкаголікаў кінулі піць, пакуль яе сын дайшоў дадому. Трэба адзначыць, што маска здалёк сапраўды выглядае даволі страшна. Вось такія навіны чацвярга. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра!